Гэтыя рэчы, якія цяпер сушацца на плоце, належалі Кацярыне Саковіч. Сваякі прывезлі рэчы дамоў у Хомск-Спінску, дзе апошнія 1,5 гады жыла Каця, працуючы майстрам-брыгадзірам на Пінск-дрэве. Падчас выбуху 25 кастрычніка дзяўчына атрымала вялікія апёкі і праз 4 дні памерла ў Менскім апёкавым цэнтры. Святлана Саковіч згадвае, што за дзень да трагедыі яе дачка была весёлая, як ніколі. Она веселая была. В тот день как никогда. Я как отъезжала. Ничего мы не знали, ничего. Украли нашу дочку и все. З-за чаго ў цэху дравесна-стружачных пліт адбыліся выбух і пажар. Сваякі 14 ахвяр аварыі на Пінск-дрэве дакладных прычын не ведаюць, але ва ўсіх падазрэнні аднолькавыя. Вентыляцыйнае абсталяванне ў цэху было зношанае, а працоўная нагрузка на яго ўвесь час павялічвалася, бо патрэбны былі добрыя паказчыкі. Калі псавалася вентыляцыя, у паветры павісала небяспечная сумесь драўлянага пылу і смолавых выпарэнняў. Людзі бараніліся рэспіратарамі, але ніякі, як казалі рабочыя, наморднік не ўратуе ад выбуху, калі здарыцца скрат станка ці кароткае замыканне ў праводцы. Ці не гэтак адбылося? Говорят, газовый котел бы взорвался, а мы не знаем правду. Одни кажут котел, другие кажут, что там пыль эта древесная. Не знаем. Я говорю, не знаем мы, миленький. Чтобы мы знали, то сказали. Ну а дочка ваша что кажет? А дочку не пустили, даже на завод в тот день и не работала. Ну а зараз что кажет? А кто знает? Там никто ничего не знает. Правда, никто не знает. Бацька загіблага аператара Александра Колодича Сергей Ананьевич пераказвае тое, што чуў пра апошнія словы майстра Кацярыны Саковіч. Выходила в шоке и говорила, я же просила, что нельзя включать, нельзя включать. Да, там рассказывали мальчики, которые спасали. Сям'я Колодича казала, што будзе судзіцца з кіраўніцтвам Пінск-дрэў, якое лічыць вінаватым у трагедыі. Маўляў, на заводзе грэбавалі тэхнікай бяспекі, пра што сведчаць былыя выбухі. Што падобныя здарэнні былі, хоць і з меншымі ахвярамі, пацвердзілі сваякі загінулага пасаўшчыка пліт Олегу Квашалі. Когда был там первый взрыв, мой сыночек с испугом отделался. Когда был второй взрыв, там 2 человека похоронили. Я говорю, сынок, уходи оттуда. Не надо ждать третьего взрыва. А коли это было? Я могу сказать, что это было не первый раз, что это взрыв. Цэлы тыдзень Пінск аднаго за другім хаваў задаўленых бетоннымі плітамі і памерлых ад апёкаў працаўнікоў Пінск-дрэва. Пры гэтым дакладных звестак пра колькасць ахвяраў не было, і па горадзе хадзілі самыя неверагодныя чуткі. Только 2 лістападу у Берасцейскай вобласці абвясцілі жалобнымі 2 наступныя дні. Былі адмененыя забаўляльныя мерапрыемствы. Вольга Жуковская, жонка загінулага слесара Віктора Жуковскага, гэтак і не дачакалася нацыянальнага траўру ці хаця б прыезду ў Пінск кіраўніка краіны. И всегда Путин все на себя, как говорится, берет. Ну, правда. Выступит, соболезнования людям объявит, а наш Лукашенко ничего нам. Такая трагедия. Столько людей умерло, да, молодые. Только жить да жить. Праз 10 дзён пасля аварыі кіраўніцтва Пінск-дрэў абвясціла, што сем'ям ахвяраў трагедыі выплацяць грашовую падтрымку. 100 мільёнаў як за кармільца і 50 мільёнаў як за блізкага сваяка. Людзі ж казалі, што іх гора нельга вымерыць грашыма і што трэба зрабіць усё, каб падобнае не паўтаралася. У Бресте и 3 у Минске делали. Правда, пообещал